Вітаю! Сёння мы з вамі чытаем 112 сонет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове у перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу. Паехалі. Твая спагада і замілаванне прыкрыюць след ганебнага клейма. Мне абыякавым цкаванне стане, пакуль са мною будзеш ты сама. Твае пахвалы ці твае дакоры мне прынясуць патолю або жаль. Ты для мяне адна ва ўсім прасторы. Я пры табе, як закаваны ў сталь. Я ад сябе адкінуў так далёка ўсё, што ліслівасць і хлусня вядзе, каб іх і следу не было навокал, каб іх не бачыць, не пачуць нідзе. Пануеш ты адна ў мяне на сэрцы. Мне без цябе ўсё нежывым здаецца. In English. Your love and pity thus the impression fill which vulgar scandal stamped upon my brow. For what care I who calls me well or ill? So you are green my bad, my good allow. You are my all the world, and I must strive to know my shames and praises from your tongue. None else to me, nor I to none alive, that my stilled sense or changes right or wrong. In so profound abysm I throw all care of others' voices, that my adder sense to critic and to flatterer stopped are. Mark how with my neglect I do dispense. You are so strongly in my purpose bred, that all the world besides methinks you are dead.